Киева у Очаков, Севастополь, Волгоград, Казань. Паходы, якія дапамагаюць вывучыць гісторыю свайго народа, неаднойчы знясняла украінская каманда спартыўна-крэйсерскай яхты «Катамаран Перун». На гэты раз даследчыкі дайшлі да Брэста. Свой паход кіяўляне прысвяцілі 65-годдзю перамогі ў Вялікай Адчыннай і 70-годдзю стварэння пінскай ваеннай флатыліі. У гэтай цеснай на погляд старонняга каюце яны збіраюцца разам абмеркаваць маршруты, зверыць координаты. Усяго пад парусамі яхты «Катамарана Перун» прыйшло 10 чалавек. 8-гадовы юнга Пётр – один з іх. Я вообще-то за границу первый раз выехал, но в походы уже часто ходил. Просто я с 3 недель на яхте хожу. Я не очень хорошо смотрю по картам, но там, если мы в каком-то там шлюзу, могу сразу найти его на карте. Адпраўная кропка маршрута – Киев, канчатковая Брэст. Паміж імі Мозыр і Пінск. Сюды ў горад над Бугам імкнуліся прыйсці да 22 чэрвеня, каб падчас мерапрыемстваў, прысвечаных пачатку вайны, сустрэцца з прадстаўнікамі міжнародных пошукавых атрадаў. Сейчас разные точки зрения существуют на исторические события тех давних времен. Мы ставим своей целью как можно больше узнать, рассказать. Каманда упэўнена, гэта не апошні падобны патрыятычны паход. Добрую справу ёсць каму падхапіць. Тацяна Калакольцева, Віктор Раковіч, абласныя навіны, Брэст.